Адзін з найпрыгажэйшых помнікаў архітэктуры Беларусі. Найстарэйшы музей краіны, жамчужына Гомельскай вобласці, асалода для вачэй і душы. Усё гэта пра гомельскі палацава-паркавы ансамбль. Сёння унікальны музейны комплекс у цэнтры Гомеля уключае палац Румянцавых і Паскевічаў, капліцу-пахавальню, зімовы сад, назіральную вежу і цудоўны старажытны парк. Зборы гомельскага палацава-паркавага ансамбля з найбагацейшых у Беларусі. Археалагічныя, этнаграфічныя, нумізматычныя калекцыі, карціны, рукапісныя старадрукаваныя кнігі, абразы ды іншыя культавыя прадметы, багатая спадчына, якая беражліва захоўваецца ў фондах музея. Гомельскі палацава-паркавы ансамбль знаходзіцца па адрасе горад Гомель, плошча Леніна, дом 4. Музей адчынены для наведвальнікаў з 1 кастрычніка па 30 красавіка з 10 до 18 гадзін, з 1 мая па 30 верасня з 11 до 19 гадзін, выхадны панядзелак. У канцы 18 стагоддзя беларускія землі і Гомель у тым ліку знаходзіліся ў складзе Расійскай імперыі, правіла якой Кацярына II. Ужо тады на ўзбярэжжы ракі Сож стаяў драўляны замак, які некалі належаў канцлеру Вялікага княства літоўскага Міхаілу Чартарыйскаму. Замак, а таксама сам горад Кацярына II падарыла свайму фаварыту, генералу-фельдмаршалу Пятру Аляксандравічу Румянцаву Задунайскаму за перамогі ў вайне з Турцыяй. Пётр Александрович Румянцаў, расійскі палкаводзец і палітычны дзеяч, нарадзіўся ў 1725 годзе. Яго бацька, Александр Іванович Румянцаў, паплечнік Петра Вялікага. Як военачальнік, Пётр Александрович праславіўся ў руска-турэцкай вайне 1768-1774 гадоў, вынікам якой стала заключэнне выгаднага для Расіі міру. У знак падзякі за перамогу імператрыца Кацярына II падарыла яму гомельскі маёнтак. Тут ён вырашыў пабудаваць загарадную рэзідэнцыю, не падобную ні на адзін з існуючых асабнякоў расійскага дваранства. Цэнтральная частка сучаснага палацавага ансамбля была пабудавана ў 1777-1796 гадах і з'яўляецца адным з першых узораў дома з калоннай залай не толькі ў Беларусі, але і на ўсёй постсавецкай прасторы. Імя аўтара праекта гомельскага палаца не захавалася, аднак навукоўцы мяркуюць, што ім мог быць таленавіты архітэктар Іван Староў, па праектах якога ўзведзеныя многія знакамітыя будынкі Санкт-Пецярбурга. У 19-м, пачатку 20-го стагоддзя ў шыкоўных парадных залах палаца гаспадары ладзілі пышныя прыёмы, балі, урачыстыя імпрэзы. Неаднаразова ў сядзібу Румянцавых і Паскевічаў завітвалі члены імператарскай сям'і Раманавых. Пасля рэвалюцыі рэзідэнцыя, багатыя зборы і рэдкія калекцыі князёў сталі асновай для стварэння мастацка-гістарычнага музея, адкрытага ў 1919 годзе. Палац некалькі разоў разбураўся і аднаўляўся. Асабліва моцна пацярпеў ён падчас бунту 1919 года і ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны. Цягам доўгага часу будынкі палацава-паркавага ансамбля выкарыстоўваліся для розных патрэб. Тут знаходзіліся тэлефонная станцыя, бібліятэка, лялечны тэатр, палац піянераў і музей. Мы з вамі можам убачыць шыкоўны будынак ва ўсёй красе. А пачнём нашу экскурсію з калоннай залы, якая месціцца на першым паверсе цэнтральнай часткі палаца. Тут вобмаль музейных экспанатаў. Але дэкор залы робіць яе сапраўдным шэдэўрам. У нішах змешчаны скульптуры, якія ўвасабляюць поры года: вясна, лета, восень, зіма. Аўтар – беларускі скульптар Уладзімір Слабодчыкаў. Тут жа банкеткі з малінавай абіўкай, такія самыя былі і пры даўнейшых гаспадарах палаца.
Наверсе размешчаны гербы дзвюх дваранскіх фамілій Румянцавых і Паскевічаў. На гербе Румянцавых словы «Не толькі зброяй», дэвіз Паскевічаў «Гонар і вернасць». Тут усталяваныя бюсты двух расійскіх генералаў-фельдмаршалаў Пятра Александровича Румянцава-Задунайскага і Івана Фёдоровича Паскевіча Эрыванскага, таксама выкананыя Уладзімірам Слабодчыкавым. З хараства калоннай залы выпраўляемся ў больш камернае, але не менш вытанчанае месца, у чырвоную гасцёўню. Менавіта такую назву ў канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзя меў гэты пакой. Як выглядала гасцёўня ў той перыяд, можна ўбачыць на старадаўнім здымку. Інтэр'ер складаўся са шматлікіх прадметаў побыту і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Сцены упрыгожвалі гравюры, акварэлі. Мэбля належала да розных стыляў, бо падоўгу служыла сваім гаспадарам. Супрацоўнікам музея ўдалося ўзнавіць гістарычнае аблічча памяшкання. У абстаноўцы шляхецкага дома колькасць рэчаў з нятаннай бронзы вызначала ступень дастатку і падкрэслівала адметны статус гаспадара. У палацы князёў бронза ў выглядзе гадзіннікаў і кандэлябраў зіхацела на камінных паліцах. З яе рабілі вытанчаныя столікі і дэкаратыўныя вазы. Ёю упрыгожвалі шыкоўную драўляную мэблю. Мода на мастацкую бронзу дыктавалася французскімі майстрамі, якія адлюстроўвалі густы каралеўскага двара. Далікатным аздабленнем палацавых залаў была скульптура. У экспазіцыі чырвонай гасцёўні знаходзяцца 3 узоры мармуровай пластыкі. Гэта фігурка амура з голубам, кампазіцыя выкрадання алены, створаная невядомым аўтарам 19-га стагоддзя са знакамітага карарскага мармуру, і скульптурны партрэт імператрыцы Александры Фёдоровны, жонкі імператара Мікалая I, выкананы Хрысціянам Раухам, прыдворным мастаком прускага караля Фрыдрыха Вільхельма. У залах палаца была і элегантная мэбля. Яе даставлялі ў Гомель з Варшавы і Пецярбурга. Набывалі ў модных французскіх крамах. Для каштоўных прадметаў заказвалі шафы-вітрыны, а для паказу нумізматычных калекцый выкарыстоўваліся спецыяльныя столікі, як, напрыклад, гэты авальны стол першай паловы 19-га стагоддзя, фаніраваны шпонам карэльскай бярозы. У яго верхняй дошцы ёсць круглыя выразы ложаменты для дэманстрацыі манет і медалёў. Музычныя інструменты, раяль і піяніна нагадваюць пра той час, калі гэты пакой быў сапраўдным музычным салонам. Гаспадары палаца былі вялікімі аматарамі гэтага віду мастацтва. З чырвонай гасцёўні патрапляем у паўночную галерэю, дзе створана экспазіцыя, прысвечаная гісторыі знішчаных і разбураных культавых пабудоў Гомельшчыны. Тут прадстаўлены макеты і фотадакументы. Напрыклад, макет тураўскага храма 12-га стагоддзя, Траецкай царквы, пабудаванай у 30-е гады 19-га стагоддзя. Узноўлены і велічны гмах гомельскага храма ў гонар праабражэння Гасподняга. Ён быў узведзены ў 1901 годзе. Выканана рэканструкцыя Свята-Георгіеўскай ваеннай царквы, збудаванай у 1904 годзе. На жаль, усе яны былі разбураныя падчас войнаў ды ліхалеццяў і пакуль не адноўлены. Але ж у музеі адноўлена атмасфера дамавой царквы гомельскага маёнтка. Маліліся тут члены княжацкай сям'і. Звонку дамавая царква мела купал цыбуліну з крыжамі на даху. Унутранае аздабленне царквы вылучалася багаццем абразоў, шэдэўраў візантыйскай, рускай і заходняй іканаграфіі. Згодна з вопісам гомельскага замка, за 1910 год іх было больш за 150. Напісаных на дрэве і фарфоры, палатне і шоўку, выразаных з косці і дрэва, вышытых залатымі і шаўковымі ніткамі, упрыгожаных сярэбранымі і пазалочанымі акладамі,
жэмчугам і каштоўнымі камянямі. Сярод царкоўных рэчаў былі сярэбраныя крыжы, падсвечнікі, лампадкі, чаша для прычашчэння з гранёнага крышталю, рызы з парчы ды аксаміту. 28 царкоўных кніг. Сёння ў музеі захоўваецца каля 500 абразоў, больш як 300 рукапісных і старадрукаваных царкоўных кніг, прадметаў культу. Ёсць у экспазіцыі скарб, знойдзены ў 1999 годзе на месцы раскопак былога Макар'еўскага манастыра ў Чонках. Там археолагі выявілі камплект з 21 сярэбранага прадмета, што ўжываюцца пры набажэнстве. Гэты скарб узяты пад ахову дзяржавы і ўнесены ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Вяртаючыся з паўночнай галерэі, мы зноў праходзім праз калонную залу і па дарозе ў паўднёвую частку маёнтка трапляем ва ўрачыстую белую гасцёўню. Тут адбываліся важныя сустрэчы і прыёмы. У цэнтры на пастаменце стаяла вялізная керамічная ваза, выраб імператарскага фарфоравага завода. Па кутах былі расстаўлены гіганцкіх памераў кандэлябры з каляровага шкла. Таксама падарункі расійскага імператара. Убранне гасцёўні дапаўняла вытанчаная мэбля ў стылі ампір і вялікія люстэркі. Сёння гэтая зала, як і раней, называецца белай гасцёўняй. Аднак памяшканне перапланавалі, у ім зроблена сцэна і балкон. Тут ладзяцца канцэрты класічнай музыкі з удзелам найлепшых выканаўцаў Беларусі, краін блізкага і далёкага замежжа. Праходзяць лекцыі, тэматычныя вечарыны, тэатральныя пастаноўкі, прэзентацыі кніг ды многае іншае. З белай гасцёўні праз паўднёвую галерэю мы накіроўваемся ў вежу палаца. Тут на 3 паверхах у 7 залах размясцілася экспазіцыя ўладальнікі гомельскага маёнтка Румянцава і Паскевічы. На 4-м паверсе вежы ладзяцца зменныя выстаўкі. Першая зала экспазіцыі мае назву «Румянцаўская». Яна прысвечана жыццю і дзейнасці прадстаўнікоў роду Румянцавых, якія валодалі гомельскім маёнткам з 1775 па 1834 год. Прадстаўленыя ў экспазіцыі інструменты і будаўнічыя матэрыялы былі знойдзены падчас рамонту ў палацы на пачатку 21 стагоддзя. Нагадаем, што першым гаспадаром палаца быў Пётр Александрович Румянцаў, пра якога мы ўжо згадвалі. А ў 1796 годзе гомельскі маёнтак атрымаў у спадчыну сярэдні сын Пятра Александровича Мікалай Пятрович Румянцаў. Мікалай Пятрович Румянцаў, дзяржаўны і грамадскі дзеяч расійскай імперыі. Узначальваў міністэрства водных шляхоў зносін, камерцыі і замежных спраў. З'яўляўся канцлерам Расіі, старшынёй дзяржаўнага савета. Асаблівую вядомасць Мікалай Румянцаў атрымаў дзякуючы актыўнай дзейнасці ў сферы навукі, культуры і асветы. Ён згуртаваў вакол сябе калектыў даследчыкаў-аднадумцаў, які атрымаў назву «Румянцаўскі гурток». Члены гуртка працавалі ў архівах і бібліятэках, праводзілі археалагічныя і этнаграфічныя экспедыцыі. Вынік – стварэнне музея старажытнасцей, выданне некалькіх дзесяткаў кніг, найбольш важнымі з якіх сталі збор дзяржаўных грамат і дагавораў і першы зборнік дакументаў па гісторыі Беларусі – беларускі архіў старажытных грамат. Яшчэ адзін адметны напрамак дзейнасці Мікалая Пятровіча – стварэнне новага аблічча Гомеля. Гісторык Леў Вінаградаў з гэтай нагоды казаў: «Ён застаў Гомель саламяным, а пакінуў яго мураваным». У цэнтры румянцаўскай залы змешчаны макет, які паказвае размах дзейнасці Мікалая Пятровіча. У пачатку 19 стагоддзя вакол палаца засыпалі сярэднявечныя ірвы. Знеслі драўляную забудову. У выніку ўтварылася цэнтральная плошча. На ёй узвялі мураваны гасцінны двор, ратушу, касцёл, вучылішча, Петрапаўлаўскі сабор. На цэнтральнай вуліцы, якая сёння завецца савецкай, з'явіліся аптэка, бальніца, школа. Пачала будавацца Траецкая царква. Граф Румянцаў любіў гомельскую сядзібу.
Зрабіўшы яе сваёй асноўнай загараднай рэзідэнцыяй, ён нярэдка ў лістах называў горад «мой любімы Гомель». Невыпадкова і пахаваць сябе завяшчаў менавіта тут. Пасля смерці Мікалая Пятровіча ўладальнікам гомельскага маёнтка становіцца яго малодшы брат Сяргей. Дыпламат, міністр надзелаў, член дзяржаўнага савета, аўтар палітычных і сатырычных твораў. Неўзабаве ён прадае Гомель у дзяржаўную казну. А маёнтак, які складаўся больш як з 70 населеных пунктаў, набывае Іван Фёдорович Паскевіч. Генерал-фельдмаршал Іван Фёдорович Паскевіч, граф Ірванскі, князь Варшаўскі. Нарадзіўся ў 1782 годзе у сям'і палтаўскага двараніна Фёдора Рыгоровича Паскевіча. Жонкай Івана Фёдоровича была Лізавета Алексеевна Грыбаедова, стрыечная сястра Александра Сергеевича Грыбаедова, аўтара несмяротнага твора «Гора ад розуму». Атрымаўшы ва ўладанне гомельскі маёнтак, Іван Фёдорович вырашыў перабудаваць палац. Дзеля гэтага з Польшы быў запрошаны вядомы архітэктар Адам Іцкоўскі. Абрысы палаца дапоўнілі вежа і трохпавярховы флігель. З'явіліся пераходныя галерэі, якія звязалі ўсе пабудовы ў адно цэлае. Паралельна з рэканструкцыяй палаца ствараўся парк з разнастайнымі відамі дрэў, кустоў, упарадкаванымі газонамі і кветнікамі. Тут было шмат скульптур, альтанак, гротаў, ваенных трафеяў. На фотаздымках, датаваных пачаткам 20-го стагоддзя, мы бачым парк, палац, залы шыкоўнай мэбляй, упрыгожаныя карцінамі, скульптурамі, фарфорам, вырабамі з пазалочанай бронзы і срэбра. Дакументальныя крыніцы знаёмяць з размяшчэннем пакояў і іх прызначэннем. Так сучасная румянцаўская зала ўяўляла сабой більярдную. Далей малы кабінет князя, у якім мы знаходзімся зараз. З яго можна было патрапіць у вялікі кабінет, які складаўся з салона або залы аўдыенцый, ды ўласна кабінета. Салон – памяшканне ў форме крыжа, бакі якога перакрытыя аркамі. Тое, што бакавых вокнаў амаль няма і святло пранікае ў памяшканне зверху, выклікае незвычайнае пачуццё ўрачыстасці. Створаная ў зале экспазіцыя дае ўяўленне пра тое, якімі маглі быць інтэр'еры палаца ў 19-м пачатку 20-го стагоддзя. Іх аздаблялі розныя па форме, тэхніцы і часе выканання падлогавыя, насценныя, настольныя і камінныя гадзіннікі. Асабліва цікавыя апошнія. Іх упрыгожвалі пазалочанай бронзай, мармурам, фарфорам. Па традыцыі з двух бакоў камінных гадзіннікаў ставілі вытанчаныя кандэлябры ці падсвечнікі. Багата было тут дарагой мэблі замежнай і расійскай вытворчасці, з дубу, чырвонага дрэва, арэху, карэльскай бярозы. Прадстаўлены ў экспазіцыі гарнітур, што складаецца з канапы і авальнага століка. Датуецца ён пачаткам 19-го стагоддзя і выкананы ў стылі ампір, які адрозніваецца асаблівай урачыстасцю. Побач вытанчаны столік з мініяцюрнымі партрэтамі Людовіка XVI і прыдворных дам. Партрэтныя мініяцюры выкананы ў складанай тэхніцы роспісу па фарфоры, якой валодалі толькі французскія майстры. Сюжэтамі для скульптурных кампазіцый, гадзіннікаў і падсвечнікаў у эпоху класіцызму, як правіла, станавіліся героі міфаў старажытнай Грэцыі і Рыма. Напрыклад, гадзіннік з выявай Амура, бога кахання, ды псіхеі. У грэчаскай міфалогіі увасабленне душы, дыхання. Завершаную кампазіцыю ствараюць падсвечнікі з выявай юнака і дзяўчыны з рогам багацця. Пазнаёміўшыся з салонам, пакіруем у наступную залу экспазіцыі, што завецца фельдмаршальская. Тут прадстаўлены рэчы, батальны жывапіс, дакументы, якія распавядаюць пра ваенную кар'еру Івана Фёдоровича Паскевіча. Пачатак яе выпадае на падзеі руска-турэцкай вайны 1806-1810 гадоў. Падчас гэтай вайны Іван Фёдорович паспяхова і з рызыкай для жыцця выканаў шэраг адказных даручэнняў. А ў перыяд айчыннай вайны 1812 года
Пяхотная дывізія на чале з Паскевічам удзельнічала ў абарончых баях пад Смаленскам, у Барадзінскай бітве, у пераломным баі пад Малаяраслаўцам. Здзейсніла вялікі замежны паход, першай увайшла ў Парыж. Далейшая ваенная кар'ера Паскевіча звязана з падзеямі на Каўказе. У сакавіку 1827 года ён стаў галоўнакамандуючым рускімі войскамі і атрымаў шэраг перамог. Не менш паспяхова Іван Фёдорович паказаў сябе ў вайне з Турцыяй, што пачалася ў 1828 годзе, неўзабаве пасля завяршэння канфлікту з Персіяй. Цэнтральнае месца ў зале займаюць парадныя партрэты Івана Фёдоровича і Елізаветы Аляксеевны Паскевічаў, пэндзля мастака Шыльзлера. Злева і справа ад партрэтаў парныя кандэлябры ліліі. Захапляе талент невядомага майстра, які здолеў перадаць у бронзе далікатнасць кветак, іх вытанчанасць і пяшчоту. У 1832 годзе Паскевіч становіцца намеснікам расійскага імператара ў каралеўстве польскім. На гэтай пасадзе ён знаходзіўся да свайго скону ў 1856 годзе. Пасля маёнтак пераходзіць да сына фельдмаршала Фёдора Івановича Паскевіча. Дарэчы, менавіта Фёдор Іванович у 1877 годзе стварыў экзатычную аранжарэю, якая і сёння знаходзіцца ў зімовым садзе палацава-паркавага ансамбля. Тут прадстаўлены рэдкія для нашай кліматычнай зоны расліны. Самая старая з іх – пальма, пасаджаная яшчэ ў 1888 годзе. Усяго ў зімовым садзе на плошчы 245 квадратных метраў расце звыш 600 відаў раслін. Акрамя таго, у аранжарэі можна ўбачыць разнакаляровых акварыумных рыбак, прэснаводных чарапах, пухнатых дэкаратыўных трусянят і пацешных марскіх свінак. Шпацыруючы па парку, абавязкова зазірніце ў зімовы сад. Такое хараство не варта абмінаць. А мы вернемся ў палац і прадоўжым знаёмства з біяграфіямі яго гаспадароў. Іван Фёдорович Паскевіч, які стварыў зімовы сад, ажаніўся з прадстаўніцай вядомага дваранскага роду Ірынай Іванаўнай Варанцовай-Дашкавай, па шлюбе княгіняй Ірынай Паскевіч. Менавіта яна была апошняй уладальніцай палаца. Ірына Івановна Паскевіч нарадзілася ў 1835 годзе у сям'і члена дзяржаўнага савета графа Івана Іларыёнавіча Варанцова-Дашкава. У 1852 годзе пабралася шлюбам з Фёдорам Івановичам Паскевічам, сынам генерал-фельдмаршала Івана Фёдоровича Паскевіча. Ірына Івановна і Іван Фёдорович шмат зрабілі для Гомеля і яго жыхароў. Іх дабрачынная дзейнасць не мела роўных у Беларусі і вылучалася размахам нават у межах расійскай імперыі. Напрыклад, у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя пры фінансавым удзеле сям'і Паскевічаў былі пабудаваныя вельмі значныя для жыхароў Гомеля сацыяльныя аб'екты: гінекалагічная бальніца і радзільны дом, земская бальніца, вочная лекарня. Пачалі працаваць 4 народныя вучылішчы ў сельскай мясцовасці. Партрэт Ірыны Паскевіч на другім паверсе вежы. У зале, дзе раней знаходзіўся рабочы кабінет. Тут месцілася дубовая шафа, 2 канапы, крэслы, сталы, рапіры, карціны. У інтэр'ерах другой паловы 19 стагоддзя, як правіла, не было стылістычнага адзінства. Гэта перыяд гістарызму, рэтраспектыўнага мастацкага мыслення, эклектыкі. У адноўленым музейным інтэр'еры прывабліваюць увагу інкруставаныя перламутрам столікі, венскія крэслы, упрыгожаныя раслінным арнаментам складны столік, бронзавая скульптура леда і лебедзь. На 3-м паверсе вежы месцілася бібліятэка ўладальнікаў палаца. Паводле вопісу тут знаходзіліся 4 кніжныя шафы, крэслы, стол, карціны, алебастравыя бюсты. Бібліятэка складалася пераважна з выданняў 18-го, пачатку 20-го стагоддзя. Тут былі кнігі па гісторыі, філасофіі, прыродазнаўстве, творы рускіх і замежных аўтараў, многія на мове арыгінала.
У 1934 годзе бібліятэка князёў Паскевічаў стала часткай калекцыі Гомельскай абласной бібліятэкі, дзе захоўваецца і па сёння. Блукаць па шыкоўных залах палаца, вандраваць маляўнічымі сцежкамі парку ці крочыць па набярэжнай можна бясконца. І кожны раз падарожнікаў чакаюць новыя адкрыцці, бо Гомельскі палацава-паркавы ансамбль не проста музей, гэта жывы летапіс нашай гісторыі.